господарства. Зноў я на этом канале. І, як бачыце, вода чыстая пакуль што, але ўсё ж такі там далей, туды праехаў, там далей усё вельмі зацвіло, ўсё вельмі бруднае, са смеццем гэтым. Вось, таму я ўжо нават парушыў усе каноны рыбалкі, нічога не праміраў, як было закліпсавана, так і кінуў. Больш таго, нават не закармліваў, адразу кінуў з крутнем. Ну, паглядзім. Вось, ну, як заўсёды взяў свой гадзіннік, буду адсочваць кожныя 5 хвілін. Вось, будзе, хутчэй за ўсё, он уже нейкае плыве. Будзе, хутчэй за ўсё, як было раней, што я лавіў 2 гадзіны, 3 гадзіны, і потым ввогуле немагчыма было лавіць, таму што ўвесь этот бруд запаланіў проста ўсё. Вось, таму я ўжо плюнуў на ўсё гэта, на все гэты падрыхтоўкі, на все. Ввогуле я быў маральна гатовы, што я прыеду, ўсё будзе у расліне нейкім, і паеду я дадому. О, блин, вон уже плыве, і паеду я дадому, таму вось так. Паглядзім, будзе, можа, не кожную, тады 5 хвілін, можа, кожныя 3 хвіліны будзем перакідваць, каб, ну, адразу закармліваць і лавіць, бо нешта мне падаецца, што доўга я тут таксама не палаўлю. Шкада, канешне, але гэта апошняя магчымасць, потым я ўжо 2 тыдні лавіць не буду. Ну, як ёсць. Рабіў яшчэ такое, дзесьці я прачытаў, можа сам... О, бярэ. Дзёўбае адразу. Ну, калі адразу не вельмі добра. О, хутчэй за ўсё акунь нейкі. Не. Няма. І для рыбакоў гэта добры знак, калі з першага раза нічога не злавілася. Вось, ну, але пачало даўбаць. Ну, паглядзім. Вось я прайшоўся туды на пачатак каналу, і там ужо чысцей. О, глядзіце. Правда, я не ведаю, ад чаго гэта залежыць. Ну, але вось там чыста на пачатку, а тут зноў все. Тут ужо лавіць немагчыма. Закінуў я 2 разы. І ўсё. Таму іду за сваімі рэчамі, можа, перамяшчуся на пачатак каналу і там паспрабую яшчэ палавіць, колькі хопіць часу, калі гэта запаўняецца ад пачатку. Ну, цікава. Можа, хто ведае, ад чаго гэта залежыць, напішыце. Памясціўся. Як я магу зразумець, там дно ўсё парасло, таму што цяпер горача, плюс 26, і было горача, лета. Відаць, гэты канал зарастае. О, дзёўбае. Відаць, гэты канал зарастае. Вось. Ну, вось, прыйшоў бліжэй да каналу, пачатку яго, ну і тут няма, як бы, не плавае гэта смецце. О. Але, ну, паглядзім, што гэта будзе. Можа, нешта і паймаю. І наколькі хопіць тут гэтага чыстага каналу, чыстай вады. Не. Хутчэй за ўсё тут лепш лавіць восенню ці вясною. Все гэтыя штучныя выкапы, штучныя вадаёмы, такое сабе. Я дзесьці падглядзеў, што гэтых круценяў можна засунуць
у крахмал. Вот у меня бульбяны крахмал. Типу лепш будзе лавіцца. Ну паглядзім. Ща паглядзім. Яны типу ачышчаюцца. Ну, люблю эксперыментаваць. На жаль, можа сёння не атрымаецца так моцна паэксперыментаваць, але у добрых умовах я бы задумак у мяне шмат. Ну што, патрошкі дзёўбае. Так, смецця няма. Прагноз надвор'я добры, без дажджу. Таму я спадзяюся, што нешта возьмем. У мяне ўжо гэта прыкормка заканчивается. Но она такая, як пластилин. Сейчас можно, я ее змешаю з новой прикормкой, якая увогуле не разбавленая. Ну, каб былі гэтыя мелкие фракции, каб она там пылила, бо хутчэй за ўсё там не вельмі пыліць. Вось, таму што нічога там не адлятае ад гэтай кормушки. Дадим сухі, змешаем з мокрай. Не па навуцы, ну але чаму не? Чаму не? Паглядзім, ці спрацуе, ці не. Я ў гэтую прыкормку новую дадаў замест кукурузнай мукі бульбяны крахмал, бо не змог купіць кукурузную муку. Вось, ну і земля. Земля я прачытаў, паглядзеў у Норманда из Салма, што ён вогуле дае зямлі 2 до 1, значит, 1 килограмм прикормки, 2 килограмма земли. Ну, у меня тут 50 на 50. Вось. Это вельмі добра. И это працуе у меня у той прикормки. Так само земля ёсць. Тым больш, што моя прикормка атрымалася белай, светлай. О, дзяўбе. А дзяўбе неяк так. О, не упэўнена, вось дзяўбе. Я павадок зрабіў у метр. 100 сантиметров быў каля 50, значит, удвая больш. Ну, можа нешта возьме. Дык вось. Прикормка у меня атрымалася белай, а я чытаў, што дно тут цёмнае. Таму, тыпу, зацемнителі вельмі дарагія, шкада мне гроша, таму тупо зямлі накидаў чарназёму нейкага. Ну вось, зацемніў. Да. Акуні прыплылі. Я думаю, хто это дзяўбе так? А гэта акунь. Ну, не вельмі добра, но спадзяёмся, што прыйдзе і нармальная рыба. Таму што мы, акунь, не да цябе прыйшлі. Мы прыйшлі да падлесчыкаў. Пакуль не вельмі ў мяне бярэ, ну бярэ, але я не магу падсечь, таму што гэта акунь. Ён турзае этого круценя на гапліку. Ну і неяк так. Вось, таму хвілінка беларускай мовы. Чаму ввогуле пачаў записываць відэо па-беларуску? Таму што бачу попыт і бачу, што вельмі шмат відэо менавіта пра беларускую мову, а не пра ввогуле так званы лайфстайл. Калі, ну, вось нехта здымае блог па-беларуску пра жыццё, там рыбалка, машыны, грыбы, я не ведаю, тэхніка і так далей. У асноўным, калі пра белмову, гэта нешта такое пра мову. Но ёсць такое пастка такая, што калі пачынаеш гаварыць пра мову,
ну, альбо вучыцца мове, то ёсць такая пастка, што ты як бы замест таго, каб вучыцца гаварыць на гэтай мове, у тым ліку на беларускай, ты пачынаеш гаварыць аб мове. Дзёўбе. Вось, і таму замест таго, каб проста гаварыць, пачынаеш там шукаць, дзе правільна, дзе неправільна сказаць. Ну, конечно, это не значыцца, што трэба, ввогуле не трэба вучыць як бы белмову. Вось, ну, але сам факт, што з-за таго, што пачынаецца от углыбенне, як правільна сказаць, што выкарыстоўваць, а так гаварыцца, а так не гаварыцца, усё гэта як бы адыходзіць ад самого сэнсу мовы як сродак камунікацыі. Вось, таму хацелось бы просто рабіць блог для тых, хто калі вучыць. Я бачу у інстаграме, у трэцах вельмі папулярныя запытваюцца, як вучыць беларускую мову, калі ўсе падручнікі гэта, ну, там, гавары са мной па-беларуску і можа нешта яшчэ. Вось, ну, альбо падручнікі школьныя, па якіх немагчыма вучыцца беларускай мовы. Вось. А нейкі па ютубу вучыцца, дзяўбе. Вось. А па ютубу, падкастам, ну, добра, што ў нас ёсць навіны па-беларуску, даволі шмат, но гэта ўсё, ну, такое, навіны гэта навіны, ніхто так не гаворыць, як чытаюць навіны. Ёсць, канешне, размовы журналістаў, но таксама ніхто так не размаўляе. Вось. А так, сапраўды, паглядзець, як гаворыцца, як робяць людзі памылкі, гэта заўсёды добра. Вось, таму, канешне ж, руская мова першая моя мова. Вось, але ўжо як гадоў 5 дакладна, можа нават больш, не больш, я ўжо гавару па-беларуску, стараюся з сябрамі. Вось, а у сям'і я пачаў гаварыць поўнасцю на беларускую мову, перайшоў, хтосьці там, 2 гады таму. Вось там. Таму гэты блог па-беларуску не толькі каб узбагаціць беларускамоўны контент, хоць нечым унесці свой вклад, але каб і папрактыкаваць мову. Хто тут у нас чакае рыбку? Я ще покажу. Глядзіце, хто тут у нас чакае рыбку. А я гэтага акуня выкінуў. Коця, калі б я ведаў, што ты тут, я б табе ўжо злавіў бы нешта. Ну, прабач, ведае? Тут людзі жывуць. Вось і ведае, хіба? Котя, скажи мяу. Калі ты шчаслівы котик, скажи мяу. Калі ты шчаслівы котик, скажи мяу. Не хоче говорить. Ну, катунок, у меня для тебе пакуль што нічога няма. Калі возьму рыбку, то отдам, конечно же. Ну что, смецце не плыве, значит, буду ловить даўжэй. Таму можно уже новую прикормку замешивать. Ох, ничего себе. Ледь воду не выкинул, нема никого. Капец. Ледь воду не забрало. Ну что, подошла нарэшце вялікая рыба. А котик, паглядзеўшы, што з гэтым кепскім рыбаком тут не паясі, дык пайшоў. Ну што, пачалося. Гэта вельмі добра. Замешваць новую прикормку. Яна ў мяне. З чаго яна складаецца? З прикормки покупной. Одна частка, две частки, не одна частка земли.
несколько сухаров панировочных, манки, ячки и бульбяного крахмалу. Вось хіба і ўсё. Гэта выходзіць вельмі танна, даволі таннейшым набываць кілаграмы прыкормкі. І як бачыце, ну, правда, я на старую ўжо лавіў. О, дзяўбе, моцна. Я спадзяюся, што гэта ўжо не акунь, а прыйшло нешта саліднее. І это прычым на старую прыкормку. Ша новую зраблю, якая будзе пыліць. І я спадзяюся, што будзе яшчэ лепш. Хаця нават на круценя добра бярэ, а на этого звончыка было б яшчэ лепш. Ну, але ёсць як ёсць. Так. І ў мяне недзе быў мой кукурузны сыроп, якім я гэта буду ўсё разбаўляць. Не думаю, што будзе горш. Лепш таксама не думаю, што будзе. Ну, калі будзе таксама, а не горш, а не лепш, то і добра. О, дзяўбе. Дзяўбе. Калі гэта акунь, яго вельмі цяжка поймаць, бо ён цягне круценя за хвост. Але я спадзяюся, што прыйдзе і нейкі лешч. Плоткі тут няма, плотка абітае недзе вышэй. Я тут лавіў на паплывок плотку. І гэта яна бярэ ў сярэдзіне, не на дне дакладна. Вось таму на плотку не спадзяемся, гусцяра альбо лешч, падлешчык. 14:00, 2 гадзіны дня. Можна і паабедаць. Гарбаткі з цукрам, лімонам і мятай. Ну и некая булочка. Да, конечно, я забылся зварить салапинку. Правда, у меня салапинка такая. Перловка с пшенкой. Вось. Але на вот это я забылся. Учора ж был у меня час. Не то, что я там запрацаваўся. Был час. Ходил. Так чакаў рыбаловлю. Уже все подрыхтовал. А про это забылся. Я думаю, что эта каша довольно добра приманивая ляшчэй, гусцяру таких досыць вялікіх. А акуню там рабіць няма чаго. Ну, матыля няма, кашы няма, нічога няма. Ну что, паспрабуем наш супер актыватор клёву. Да, калі няма матыля, дык трэба нешта выдумляць, трэба нешта камбінаваць. Паглядзім, спадзяемся, што гэта дапаможа. Хаця гэта зноў гэта смецце пачынае напружваць ужо мяне. Ну, але добра, што дадому не паехаў. Видите, специально нехта вытаскивал. Я бачу, тут рыбаки ловили на долгую такую воду. Не памятаю, как она зовется. Вы вот глядите, прям вытаскивали, как половить.
гэта ўсё было вось у гэтым смецці, у гэтым брудзе. Ну, цікава. Конечно, чым гарачэй, тым горш тут ловіць. Дарэчы, вырашыў прайсціся, таму што у мяне там перапынак, шмат гэтага смецця, плыве немагчыма закінуць, і вырашыў прайсціся назад, паглядзець, што там, і глядзіце, ўсё бруднае. Усё бруднае, ловіць будзе немагчыма, і ўсё гэта ідзе туды, да мяне плыве. Таму можна збірацца і ехаць дадому, палавіць не дадуць, нават не ведаеш, што горш, калі нічога не бярэ, ці калі вось гэта... Не, горш, калі вось гэта плавае. Калі нічога не бярэ, это яшчэ не праблема, заўсёды можна нешта прыдумаць. Но калі ты просто не можаш ловіць з-за гэтага смецця, это, конечно, найгоршае, што можа быць. Такое пачалося прыкладна з сярэдзіны, атрымліваецца, з сярэдзіны ліпеня. Прыкладна 10 хвілін сидзеў і чакаў, пакуль праплывуць вось гэтая ліства з травою. Таму што калі закінеш, то яна будзе цягнуць за сабою лёску, і ўжо не будзе, і лёска цягне кармушку, і не відаць уже, ці бярэ нешта, ці не бярэ. Як думаеце? Цікава так ловіць? Ну што, шановнае гаспадарства, вось такая вось херня плыве тут уздоўж каналу, і гэта просто не дае мне ловіць. Таму я ж зловіў яшчэ аднаго акуня. Вось там мужик нейкі на спінінг ловіць. На спінінг яшчэ больш-менш. Вось, таму я буду ўжо збірацца дадому і ехаць. Трэцяя моя няўдалая рыбалоўля. Ну і ўсе тры за надвор'я і за вось такіх нязручных умоў. Таму усім дзякуй, да пабачэння.